Святы Ян Боска, каталіцкі святар. Пакліканы Багародзіцай для асаблівай місіі – быць айцом і настаўнікам моладзі. Заснавальнік манаскага ордэна, які распаўсюдзіўся па ўсім свеце. Уже як 100 год яго духоўныя сыны сеяць зерне Божага Слова ў нашай краіне. Гэтае зерне, нягледзячы на шматлікія перашкоды, перарасло і выдала багаты плён – плён веры, любові і надзеі. Салезіянскае таварыства было заснавана ў Італіі ў 1859 годзе святым Янам Боскам, які ўсё сваё жыццё прысвяціў працы на карысць маладых людзей, выхоўваючы з іх сумленных грамадзян і добрых хрысціян. Усё распачалося ад ксяндза Боску, які жыў у 19 стагоддзі, нарадзіўся ў 1815 годзе і памёр у 1888, і на працягу гэтых 73 гадоў вельмі шмат зрабіў не толькі для моладзі, але быў таксама выдатным дыпламатам, настаўнікам. Ён арганізаваў араторыі, месцы вучобы, гульні, малітвы і працы, а таксама школы, якія давалі магчымасць атрымаць прафесію і вучыцца далей. Са сваіх выхаванцаў святы Ян Боска заснаваў таварыства святога Францішка Сальскага, члены якога пакліканы працягваць справу айца і настаўніка моладзі. У 19 стагоддзі поўным ходам ішоў працэс індустрыялізацыі, і вельмі шмат маладых людзей, нават дзяцей, выкарыстоўваліся ў вельмі цяжкай працы. І таму ксяндз Боска вырашае прысвяціць сваё святарскае служэнне, сваё жыццё, свае ўсе сілы, намаганні вось менавіта гэтай беднай пакінутай моладзі і распачынае арганізоўваць для іх так званыя араторыі. Гэта значыць месца для працы, для адпачынку, для малітвы, для адукацыі. Дварэц – даўнейшае мястэчка ў Навагрудскім ваяводстве. Першы ўспамін пра дварэц датуецца 15 стагоддзя. Апошняя ўладальніца – княгіня Марыя Ева Радзівіл, фундатарка шматлікіх касцёлаў і выхаваўчых цэнтраў. Князёўна Марыя вырашыла перадаць частку маёнтка ў дварцы на дабрачынныя мэты. Яна марыла адкрыць школу і ўзмацніла пазіцыю каталіцкага касцёла на гэтых землях. Для такой місіі патрэбны быў манаскі ордэн. Кангрэгацыя, якая ўзяла на сябе гэтую місію, стала таварыства святога Францішка Сальскага. Княгіня Марыя Радзівіл пазнаёмілася з салезіянамі ў Італіі. Ёй вельмі спадабалася салезіянская харызма, накіраваная на ўсебаковае выхаванне маладога чалавека. Калі пачынае будоўлю базілікі Найсвяцейшае сэрца Езуса ў Варшаве, то вырашае перадаць яе менавіта салезіянам. Таксама, калі Марыя Радзівіл вырашае ахвяраваць каталіцкай дабрачыннасці землі на ўсходняй тэрыторыі, у яе не ўзнікае ваганняў, што ўладальнікамі фундацыі будуць менавіта духоўныя сыны святога Яна Боску. Пасля таго, як настаяцель польскіх салезіянаў ксёндз інспектар Пётр Цірона зацвердзіў новую пляцоўку, у вёску Дварэц у чэрвені 1921 года накіраваўся ксёндз Людвік Гастыля.
Ён пачаў рамантаваць і пераабсталёўваць палац Радзівілаў пад мэты выхаваўчага дома. Разом з сакральным будынкам касцёла ў дварцы салезянам пераходзіць ва ўладанне так называемы дом людовы, у якім салезянцы робяць араторый. Таму можам з упэўненасцю сцвердзіць, што тут знаходзіцца першы салезіянскі араторый у Беларусі. Ужо 21 красавіка 1922 года у салезіянскі прытулак у дварцы прыязджаюць першыя хлопцы. Юнакамі, якімі заапекаваліся салезяне, былі дзеці з розных пластаў грамадства. Гэта былі дзеці забітай інтэлігенцыі, таксама дзеці сем'яў вяскоўцаў рэпатрыянтаў, а таксама сіроты з бальшавіцкіх прытулкаў. Узнікла вострая патрэба ў павелічэнні выхаваўчых кадраў, асабліва салезіянаў. У 1927 годзе таварыства святога Францішка Сальскага атрымала ва ўласнасць дом у дварцы, а манаскія ўлады зарэгістравалі манаскі дом пад тытулам святога Юзафа. Менавіта на гэтым месцы калісьці і стаяў палац, падараваны Марыяй Радзівіл салезіянам, які пазней стаў манаскім домам імя святога Юзафа, а таксама школай, у якой вучыліся выхаванцы салезіянаў. На жаль, будынак школы быў знішчаны. І сёння на гэтым месцы, дзе стаяў калісьці дом святога Юзафа, салезіянскі дом і манаская супольнасць, знаходзіцца машынны двор, дварэц Ахра. Першым дырэктарам салезіянскай майстэрні ў дварцы быў ксёндз Віктар Зджалек. Другой пляцоўкай ордэна на ўсходзе стаў мала каму вядомы Рэгінаў. Двор знаходзіўся ў Слонімскім павеце Навагрудскага ваяводства і належаў сям'і Юндзіл, гербу лебедь. У 1935 годзе апошні ўладальнік фальварка Рэгінаў, Юзаф Балінскі, сын Юзэфа Юндзіл, па ўзоры Марыі Радзівіл ахвяраваў частку маёнтка разам з драўляным палацам таварыству святога Францішка Сальскага з мэтай распачаць на гэтых землях выхаваўчую дзейнасць. Пасля перадачы Рэгінава Юзаф Балінскі разам з жонкой Антанінай з Борысаў пераехалі ў свой другі маёнтак у суседняй мясцовасці Рудня. Маёнтак знаходзіўся ў вельмі нязручным месцы, вакол яго быў лес і балота. Сам Рэгінаў быў невялікім паселішчам, прыкладна 10 дамоў. Тут ніколі не было парафіі, аднак ад 1933 года радавая капліца Юндзілаў служыла мясцовым католікам як святыня і была зарэгістравана пад тытулам Найсвяцейшай Панны Марыі, а належала да парафіі ў Навапольнай. Салезіянаў чакала тут шмат працы і выпрабаванняў. Першыя салезіяне, сярод якіх былі ксёндз Войцэх Кучэўскі, каад'ютары Ян Ружыцкі і Ігнацый Вольны, прыехалі ў Рэгінаў у 1935 годзе. У маёнтку арганізавалі малую місіянерскую семінарыю імя святой памяці Юзафа і Антаніны Балінскіх, каб вучыць юнакоў, якія жадалі стаць духоўнымі асобамі і прысвяціць сябе місіям у краіне і за яе межамі. У 1937 годзе падчас кіравання інспектара ксяндза Станіслава Плывачыка генеральны настаяцель таварыства зарэгістраваў новую пляцоўку пад тытулам Марыі ўспамогі хрысціянаў у Рэгінаве. Першым яе дырэктарам стаў ксёндз Кучэўскі. Пра хуткае развіццё справы сведчыць той факт, што ў першы год дзейнасці асяродка колькасць навучэнцаў вырасла з 60 да 130. У школьную праграму ўваходзілі
лацінская, нямецкая і польскія мовы. Геаграфія, гісторыя, матэматыка, спевы, рэлігія, фізіка і фізічная культура. Аднак, акрамя адукацыі, салезіяне актыўна ўключыліся ў пастырскую дзейнасць тагачаснай віленскай архідыяцэзіі, у склад якой уваходзілі гэтыя землі. Першай святыняй, якую ўзялі пад апеку салезіяне, быў парафіяльны касцёл Божага цела ў дварцы, калысцы салезіянскай харызмы на Беларусі. У 1933 годзе мітрапаліт Віленскі, біскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі звяртаецца да салезіянскага інспектара ксяндза Тамаша Коппы з просьбай, каб салезяне, якія займаюцца ў дварцы выхаваўчай дзейнасцю, узялі пад сваю апеку таксама і мясцовую парафію, якая не так даўно страціла свайго пробашча. На той час у дварцы працавала 3 святароў. Дырэктарам манаскай супольнасці быў ксёндз Ян Жак. Школьным дарадчыкам ксёндз Людвік Віткоўскі. Школьным катэхэтам ксёндз Францішак Выплер. Служэнне 3 святароў дазволіла салезянам прыняць на сябе таксама абавязкі парафіяльнага душпастарства ў дварцы. У 1933 годзе да інспектара ксяндза Томаша Копы звярнуўся мітрапаліт віленскі арцыбіскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі з просьбаю. Па прычыне таго, што салезіянскія святары маюць сваю пляцоўку ў дварцы, я мяркую, было б справядліва, каб ксяндзы-салезіяне кіравалі і парафіяй у гэтай мясцовасці, як у справах духоўных, так і матэрыяльных. Калі ўсе справы з дакументацыямі былі вырашаны, у 1934 годзе мітрапаліт Рамуальд Ялбжыкоўскі мянаваў ксяндза Яна Жака пробашчам парафіі Божага цела ў дварцы. У 1935 годзе арцыбіскуп віленскі Рамуальд Ялбжыкоўскі атрымаў ліст ад вернікаў з просьбаю дазволіць заснаванне парафіі ў Рэгінаве. Да таго ж граф Ян Балінскі-Юндзел, уладальнік маёнтка ў Сеняжыцах, скіраваў чарговую просьбу да арцыбіскупа, каб заснаваць салезіянскую парафію, і парушыўся за самадастатковасць пляцоўкі. Адначасова перад арцыбіскупам выступіў дабрадзей салезіянаў на ўсходзе ксёндз Караль Любенец. Пасля атрымання адпаведных заяваў арцыбіскуп віленскі даў згоду. Трэцюю парафію на Беларусі салезяне засноўваюць у невялікай мясцовасці Курган, якая належала да Навагрудскага ваяводства Лідскага павета гміны Тарнова. Больш за 100 гектараў зямлі з драўляным маёнткам у Кургане былі ўласнасцю Галены і Марыі Жураўскіх. Палова мясцовага насельніцтва была каталіцкага веравызнання, а палова – праваслаўнага. У 1925 годзе сёстры Жураўскія вырашаюць ахвяраваць фальварак Курган і 110 гектараў зямлі таварыству святога Францішка Сальскага. Да прыезду салезянаў у Кургане не было ніводнага месца для цэлебрацыі культу, а адлегласць да галоўных пунктаў рабіла фальварак недасягальным. Канчатковае рашэнне было прынята ў ліпені 1933 года. Ксёндз-інспектар Станіслаў Плывачык параіў арганізаваць у Кургане філіял Віленскага дома Найсвяцейшага сэрца Езуса і заняцца душпастарскай парафіяльнай дзейнасцю.
Першым салезіянінам, які ў ліпені 1933 года прыехаў арганізаваць пляцоўку ў Кургане, быў ксёндз Ігнацый Васілеўскі. Пасля да яго далучыліся каад'ютары Ігнацый Вольны і Ігнацый Янік. Монахі займаліся гаспадаркай, апрацоўвалі вялікі зямельны надзел, а ксёндз Васілеўскі збіраў мясцовых католікаў пры былым маёнтку Жураўскіх. З нагоды кананізацыі святога Яна Боско манаскі ўлады салезіянаў вырашаюць пабудаваць у Кургане касцёл пад тытулам гэтага святога. Урачыстая кансэкрацыя святыні адбылася 15 кастрычніка 1935 года. Урачыстасць узначаліў мітрапаліт Віленскі, біскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі. А зараз мы знаходзімся на месцы, дзе калісьці стаяў касцёл святога Яна Боско. І моя рука зараз паказвае на сходы у галоўныя дзверы касцёла, па якіх шмат гадоў прыходзілі вернікі, каб прасіць Бога патрэбныя ласкі. Поспех душпастарска-выхаваўчай працы салезіянаў на ўсходніх землях другой Рэчы Паспалітай не быў доўгім. Дзве вялікія таталітарныя дзяржавы хацелі сілаю пашыраць сферы свайго ўплыву коштам жыцця іншых людзей. Пачынаецца крыжовы шлях каталіцкага касцёла. 17 верасня савецкая армія прыйшла ў дварэц. Ксёндз Юліан Рыкала, тагачасны асістэнт, гэтак апісвае той дзень. У панядзелак апоўдні быў чутны скрыгат савецкіх танкаў, якія набліжаліся. Натоўп людзей, што складваўся пераважна з белых яўрэяў з Беластока і мясцовых камуністаў, кідаецца ў наш сад, зрывае кветкі і абсыпае імі чырвонаармейцаў. Самалёты скідваюць лістоўкі для польскіх салдатаў з заклікам уступаць у чырвоную армію, бо Польша перастала існаваць, урад уцёк, а ўсходнія землі нарэшце будуць вольныя ад панскага прыгнёту. Салезіянскі цэнтр быў ліквідаваны, а ўся маёмасць манахаў разрабавана. Прычына для рабавання стала знойдзеная ў падвале пад капліцай зброя, якую раней там схавалі самі савецкія камісары. У першы ж дзень новая ўлада ліквідавала хатнюю капліцу святога Юзафа, а асобныя памяшканні анексавала пад патрэбы войска. Манахам загадалі пакінуць дом. «27 лістапада 1939 года службоўцы НКУС уварваліся ў плябанію, дзе пражывала частка салезіянаў і арыштавалі ксяндза Яна Капусту, дырэктара і пробашча ў дварцы. Арышт быў раптоўны, без тлумачэння і абвінавачвання. Святара вывезлі ў турму ў Слонімі, пазней у Мінск, а адтуль у лагер у Карэлафінскую вобласць. Гэтая падзея выклікала ў салезіянаў, якія яшчэ заставаліся ў доме, моцны страх. У вёсцы ўжо хадзілі чуткі, што НКУС вернецца за іншымі монахамі. У выніку большасць сабратоў, баючыся лагераў, пакінула пляцоўку і ўцякла ў Польшу.
22 чэрвеня 1941 года ў 3 гадзіны 15 хвілін распачалася аперацыя «Барбароса», якая прадугледжвала хуткі разгром дзяржаў восі ў СССР ад Балтыйскага мора да Карпатаў. У палітычных турмах савецкая ўлада ўчыняла масавыя забойствы вязняў для таго, каб Германія не выкарыстала іх у сваіх планах. Гэтак у Беларусі 22-24 чэрвеня 1941 года было забіта каля 35 тысяч зняволеных. Падобныя акцыі праводзіліся ў 32 турмах у Беларусі, у якіх службоўцы НКУ знішчылі каля 14 700 чалавек. Найбольш масавыя забойствы адбыліся ў Ашмянах, Беразвеччы, Пінску, Старой Вілейцы і Мінску. Па прычыне хуткага перасоўвання арміі Гітлера 4 ліпеня 1941 года турэмны ўрад НКУ з БССР выдаў загад вывесці вязняў у прыфрантавую зону. З найбуйнейшых турмаў вырушылі так званыя маршы смерці, падчас якіх вязняў вялі на ўсход, а па дарозе забівалі сотні людзей, хворых і слабых, пакідаючы іх целы на палях. Падчас адыходу чырвонай арміі было забіта шмат каталіцкага духавенства. Гітлераўцы вокамгненна закапілі тэрыторыю заходняй Беларусі. Ва ўсходнюю частку фашысты ўвайшлі крыху пазней. 28 чэрвеня быў захоплены Мінск. 19 жніўня апошнім на ўсходзе быў захоплены Гомель. Праз 2 месяцы пад нямецкай акупацыяй апынулася ўся Беларусь. 13 кастрычніка 1941 года апостальская сталіца надзяліла арцыбіскупа Рамуальда Ялбжыкоўскага мітрапаліта Віленскага уладаю апостальскага адміністратара з надзвычайнымі паўнамоцтвамі для мінскай дыяцэзіі і магілёўскай архідыяцэзіі, у якіх на той момант не было ардынарыяў. Іерарх павінен быў узяць пад сваю апеку землі, пацярпелыя праз камунізм і асірацелыя ў веры, высылаючы на ўсходнія землі сваіх святароў. Гэта стала магчымым дзякуючы першапачатковай рэлігійнай палітыцы нямецкіх акупантаў, якія дазволілі вярнуць на гэтыя землі рэлігійныя традыцыі. Новая ўлада дазволіла адчыніць для рэлігійнага культу многія касцёлы, якія раней зачынілі камуністы. Над усходняй Беларусю зноў загучалі касцёльныя званы, якія ўжо гадамі маўчалі на гэтых землях. На заклік мітрапаліта Рамуальда Ялбжыкоўскага адгукнуліся шматлікія манаскія супольнасці горада Вільні. Адным з першых манаскіх законаў, якія прынялі ўдзел у місіі «Усход», было таварыства святога Францішка Сальскага. Падчас Другой сусветнай вайны на тэрыторыю сённяшняй Беларусі з Вільні прыехала 11 салезіянаў. Адным з першых салезіянаў, якія прыбылі на Беларусь, каб працаваць у імя Езуса Хрыста, быў ксёндз Францішак Краеўскі. Тэрыторыяй душпастарства гэтага салезіяніна быў Ашмянскі і Смаргонскія паветы. У 1940 годзе ксёндз Вітальд Радуха пачаў апекавацца парафіяй адведзенаў найсвяцейшай паны Марыі ў Альковічах. У 1941 годзе ў вёску Палачаны пад Маладзечна прыехаў ксёндз Францішак Цафалка. Чарговым салезіянінам, які прыехаў служыць на тэрыторыю Беларусі падчас Другой сусветнай вайны, быў вядомы салезіянскі кампазітар і музыкант ксёндз Ідзі Огерман-Манскі. Віленскі ардынарый накіроўвае ксяндза Ідзі Огерман-Манскага ў Богданова, цяпер Воложынскі раён. Там святар працаваў 5 гадоў, з 1941 па 1945 гады. Падчас прабывання ксяндза Манскага ў Богданове немцы спалілі старадаўні касцёл святога Міхала Арханёла з 18 стагоддзя. Цвёрды характар ксяндза Ідзія, а таксама яго прыродны аптымізм дапамаглі яму пабудаваць новую святыню на мурах старога храма.
У мясцовага насельніцтва не было грошай, таму ксёндз увёў харчовы падатак на касцёл. За прынесеныя прадукты ксёндз ідзе купляў дрэва і плаціў працаўнікам. У хуткім часе на фундаменце былога касцёла паўстала новая драўляная святыня. На жаль, тая святыня была знішчана падчас савецкага панавання. І сёння на старадаўнім месцы ў Богданова узвышаецца ўжо новы храм. Выдатным сынам святога Яна Боско быў ксёндз Уладзіслаў Вячорак. Ён вырашыў вярнуцца працаваць на ўсходняй тэрыторыі Беларусі, на якіх ён працаваў да прыходу бальшавіцкай улады у якасці школьнага дарадчыка ў салезіянскай школе ў Дварцы. Мітрапаліт Ялбжыкоўскі напраўляе яго на паўночны ўсход краіны, у вёску Параф'янава, над Віленскага дэканата сённяшняй Віцебскай вобласці. Аднак ужо ў канцы 1940 года ксёндз Уладзіслаў Вячорак апынуўся пад хатнім арыштам з забаронай выконваць святарскую паслугу. У гэты перыяд пробашу дапамагаў малады клерык акаліт Браніслаў Хаданёнак. Праз тое, што ксяндзу Вячораку было забаронена цэлебраваць сакраменты ў Параф'янаве, ксёндз Антоній Зянкевіч, дэкан дэканату Глыбокая, хацеў перавесці яго ў парафію ў небаўшэсця пана ў Дзеркаўшчыну. Аднак салезіянін не затрымаўся там і вырашыў паехаць у Барысаў. Афіцыйную намінацыю на пробашча ў Барысаве ксёндз Уладзіслаў атрымаў 16 кастрычніка 1941 года. Разам з парафіяй у Барысаве ксёндз Уладзіслаў таксама атрымаў паўнамоцтвы на пробашча парафіі ў небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі ў Зембені, у былым падамініканскім касцёле. Нямецкія акупанты пад выглядам рэлігійнай талерантнасці дазволілі адчыніць барысаўскі касцёл. Ксёндз Вячорак пасяліўся ў горадзе і ўзяў пад сваю душпастарскую апеку не толькі жыхароў Барысава, але і вернікаў, якія прыязджалі з Талачына, Оршы, Бярэзіна. 15 кастрычніка 1941 года на дапамогу яму ў Барысаў прыехаў другі салезіянін, каад'ютар Ваўжанец Гладкі. У Барысаве працы было вельмі шмат. Каад'ютар Ваўжанец Гладкі займаўся катэхізацыяй не толькі дзяцей і моладзі, але над усё дарослых. Ксёндз Уладзіслаў хрысціў, шлюбаваў і спавядаў. Лічбы ахрышчаных, пашлюбаваных, а таксама тых, хто перайшоў у каталіцтва, салезяне старанна запісвалі і перадавалі мітрапаліту Ялбжыкоўскаму. Яшчэ адна місія, якая спала на плечы салезяніна ў Барысаве, гэта было аднаўленне касцёла. Дзякуючы намаганням ксяндза Уладзіслава Вячорка, у Барысаве з нуля былі пабудаваныя 3 драўляныя алтары святыні. У верасні 1941 года у Беларусь прыехалі 2 новапрэзбітары – Ян Павелец і Ізыдар Марціняк. Ксёндз Ізыдар атрымаў ад арцыбіскупа даручэнне накіравацца ў Далгінава, Вілейскага павета. І адтуль вырушыць далей на ўсход, каб асесці ў Мінску. Наступным салезянінам, які прабывае на Беларусь з Вільні, быў ксёндз Ян Такарскі.
Першай пляцоўкай яго душпастарскай працы сталася парафія святога Юзафа у пасёлку Гарадзея, Нясвіжскага павета Пінскай дыяцэзіі. Апошнім салезянінам, які прыбыў з Вільні на тэрыторыю Беларусі, быў ксёндз Казімір Гжэгорчык. Месцам яго працы стала парафія Докшыцы. Месцам працы ксяндза Гжэгорчыка стаў цэнтр павета Докшыцы на поўначы краіны. Салезіянін распачаў сваё служэнне 30 жніўня 1944 года. На жаль, горад страціў сваю драўляную святыню, пабудаваную яшчэ да вайны. Пазней зрабілі часовую капліцу на вуліцы Міцкевіча у доме спадарыні Кавэцкай. У Докшыцах з паяўленнем новага святара душпастарская дзейнасць пачала квітнуць. Аднавілася катэхізацыя і пастаянна пачаліся цэлебравацца святыя набажэнствы. Падчас нямецкай акупацыі салезяне працавалі і ў даўнейшых месцах, дзе квітнела салезіянская харызма – у дварцы, Рэгінаве і Кургане. Салезяне спавядалі, хрысцілі, цэлебравалі святыя імшы. Таксама аднаўлялі пашкоджаныя вайной святыні. Аднак лёгкі павеў рэлігійнай свабоды вельмі хутка змяніўся ў навальніцу каталіцкага пераследу. 12 студзеня 1942 года служба бяспекі рэйхсфюрэра ў рапарце паведамляла: у блізкім супрацоўніцтве з чыста шавіністычным польскім падпольным рухам пад назваю «Усходняя місія» хаваецца наступленне каталіцтва на землі Беларусі. Афіцыйнае кіраўніцтва знаходзіцца ў руках мітрапаліта Віленскага Ялбжыкоўскага, які апраўдвае сваю місіянерскую працу ў Беларусі распараджэннем, выдадзеным папам рымскім і прынятым папскай нунцыятурай у Берліне. Ён ужо выслаў патаемна ў Беларусь шмат польскага каталіцкага духавенства. Верагодна, падчас адраджэння каталіцкага касцёла ў Беларусі яны спрабавалі знішчыць уплывы нацыянальна-лаяльных асяроддзяў. Нямецкі пераслед не абмінуў ксяндза Ўладзіслава Вячорка, які разам з каад'ютарам-ваўжынцам працавалі ў Барысаве. 1 лістапада 1941 года усім святарам было дадзена 48 гадзін, каб яны пакінулі ўсходнія пляцоўкі. Салезіяне уцякаюць у Вільню. Аднак ксёндз Уладзіслаў Вячорак меў у сэрцы вялікую прагу служыць на тэрыторыі Беларусі. Таму просіць мітрапаліта Ялбжыкоўскага, каб даў яму іншую пляцоўку на гэтай тэрыторыі. Ксёндз Уладзіслаў Вячорак 6 снежня 1941 года вяртаецца ў Парафіянава, дзе і распачынаў сваю святарскую місію на ўсходзе. На акупаванай тэрыторыі немцы пераабсталёўвалі касцёлы ў склады амуніцыі, кляштары, у лазарэты і казармы для жаўнераў. Званы з касцёльных вежаў здымалі і пераплаўлялі. Такі самы лёс спаткаў і касцёльныя званы з касцёла ў Парафіянаве. Падчас канфіскацыі ксёндз Уладзіслаў пачаў адважна бараніць уласнасць парафіі. Святар добра ведаў нямецкую мову, таму размаўляў з камендантам. Змаганне за званы скончылася станоўча. Салдаты пакінулі касцёльную тэрыторыю. Але за адважныя выказванні 8 лютага 1942 года ксяндза Уладзіслава пасадзілі пад хатні арышт. Яму дазволілі толькі цэлебраваць святую імшу прыватна у сябе дома. Падчас хатняга арышту ксёндз Уладзіслаў як святар не мог бяздзейнічаць. Ён пачаў катэхізаваць моладзь на плебаніі.
Міма таго, што гэта было забаронена, дзеці і моладзь прыходзілі да яго. Ён вучыў іх праўдам веры. Урэшце рэшт, ён увогуле адважыўся і вырашыў парушыць арышт і прыйсці ў касцёл, каб цэлебраваць Еўхарыстыю тут, у Доме Божым. За гэта святар паплаціўся сваім жыццём. 29 чэрвеня 1942 года ксяндза Ўладзіслава арыштавалі. Ксёндз Вячорак быў зняволены ў Беразведчы, цяпер у межах горада Глыбокае, у мурах былога кляштара базыльянаў. У савецкія часы кляштар быў зачынены і пераабсталяваны пад турмун-кус, у якой трымалі, катавалі і забівалі людзей. Падчас нямецкай акупацыі былы кляштар стаў турмой для ваеннапалонных. Вернікі Параф'янава шмат разоў заступаліся за свайго пробышча. Падчас аднаго з візітаў параф'янаўскай дэлегацыі ў паліцэйскі камісарыят адзін з салдатаў паведаміў, што ў святароў Уладзіслава Вячорака і Мечыслава Багаткевіча была магчымасць уцячы. Але яны не захацелі ёю карыстацца, нібы спецыяльна шукалі мучаніцкага лёсу. 4 ліпеня 1942 года ксёндз Уладзіслаў разам з іншымі святарамі быў вывезены за сцены кляштара у бок так званага барку смерці, дзе быў забіты выстралам у патыліцу. Апошнім салезіянінам мучанікам на землях Беларусі падчас Другой сусветнай вайны быў ксёндз Юзаф Буяр. Ксёндз Юзаф, наколькі гэта было магчыма, займаўся душпастарствам у засценку курган на Літчыне. 29 чэрвеня 1942 года распачаліся масавыя арышты святароў у ваколіцах Ліды. Ксяндзоў садзілі ў турму ў Лідзе на вуліцы Саракомлі. Ксяндза Буяра напаткаў гэты лёс у ліпені 1942 года. У турме ксёндз Юзаф захварэў, яго стан здароўя пагаршаўся з дня на дзень. У папяльцовую сераду 10 сакавіка 1943 года адбылася экзекуцыя над зняволенымі святарамі. Святароў сагналі ў машыну, каб завесці на месца экзекуцыі, у лясок каля баракаў недалёк ад Ліды. Падчас транспарціроўкі святароў у машыну знясілены ксёндз Юзаф страціў прытомнасць. Яго адкінулі ў бок, а пасля занеслі ў камеру. Іншых святароў расстралялі. Асірацелы і хворы ксёндз Юзаф памёр 16 сакавіка 1943 года у турэмнай камеры. У 1944 годзе сітуацыя на фронте рэзка змянілася. Немцы былі вымушаны адступаць, а так называемыя крэсы ўсходнія зноў апынуліся пад савецкай акупацыяй. Пасля трагічнай смерці ксяндза Юзафа яго месца як душпастара ў кургане заняў ксёндз Францішак Цафалка. У кургане ксёндз Францішак застаў каад'ютара Яна Ружыцкага і салезіянку, сястру Яніну Ваўжыняк,
якія дапамагалі мясцоваму насельніцтву ў катэхізацыі людзей. Весці душпастарства ў варожа настаўленых да рэлігіі абставінах было вельмі цяжка. Таму ў 1945 годзе было прынята рашэнне пакінуць курган. Двадцать 8 ліпеня 1944 года першы беларускі фронт цалкам разграміў гітлераўскую армію ў Брэсце і гэтай перамогай скончыў вызваленне ўсёй Беларусі ад нямецкай акупацыі. Нямецкі здзек над каталіцкім духавенствам замяніўся на камуністычны тэрор. Ад пагрозы пераследу і рэлігійнай дыскрымінацыі ў 1945-1947 годах з БССР выехалі, пераважна ў Польшу, 304 духоўныя асобы. Каталіцкіх святароў абвінавачвалі пераважна па наступных артыкулах. 63. Дзеянні, скіраваныя на падрыў або звяржэння савецкай улады. 72. Антысавецкая прапаганда. 74. Дзейнасць супраць рабочага класу і рэвалюцыйнага руху. 76. Іншыя дзеянні, скіраваныя супраць савецкай улады. У пасляваенныя гады самым распаўсюджаным прысудам было 10 гадоў пазбаўлення волі і высылка. Аднак ужо з 1947-го агульным для святароў было пакаранне ў выглядзе 25 гадоў пазбаўлення свабоды з канфіскацыяй маёмасці і пазбаўленнем грамадзянскіх правоў на 5 гадоў. Многія ксяндзы ўжо не вярнуліся з лагераў у свае парафіі. Да 1953 года ў БССР было арыштавана каля 130 святароў каталіцкага веравызнання. З іх 71 быў асуджаны на 25 гадоў лагераў на ўсходзе Расіі, а 22 на 10 гадоў. Ні ў адной іншай савецкай дзяржаве ў гэты перыяд не было такога мноства прысудаў, паводле якіх знішчалі каталіцкіх святароў. Нідзе ў СССР так часта не выносілі прысуд 25 гадоў пазбаўлення свабоды, як гэта было ў БССР. Камуністычныя ўлады добра ўсведамлялі, што касцёл – гэта вораг рэжыму. У дварцы ўлады толькі і шукалі зачэпкі, каб знішчыць апошняга салезіяніна, ксяндза Людвіга Віткоўскага. Ён меў велізарны мастацкі і музычны талент і зарабляў на жыццё жывапісам на рэлігійныя тэмы. Яго працы і сёння можна ўбачыць у некаторых дамах мясцовых жыхароў. У лістах да інспектара ксёндз Людвік звяртаў увагу на тое, што яму аднаму цяжка ў дварцы. Ён прасіў, каб іншыя сабраты дапамаглі яму. Цяжка хворы салезіянін не дачакаўся дапамогі. 2 лістапада 1952 года ва ўспамін усіх памерлых а 3 гадзіне ўначы ва ўзросце 53 гадоў ксёндз Людвік Віткоўскі адышоў да пана.
Апошні дварэцкі салезіянін, які заставаўся ў Беларусі, ксёндз Ян Вялькевіч, ужо падчас вайны пасяліўся ў Новаельні, дзе была філіяльная парафія на адлегласці 6,5 кіламетраў. Салезіяне неслі там душпастарскае служэнне з 1934 года. Ksiądz Jan Wilkiewicz прабыў у Новаельні толькі да 1946 года. Прычынай гэтаму стала смерць святой памяці księdza Józefa Sawickiego, дэкана ў Дзятлаве. Ksiądz Sawicki, адчуваючы свой вельмі хуткі адыход, перадаў уладу дэкана księdzu Яну. Ксёндз Вялькевіч служыў насельніцтву Дзятлава да самай смерці. У парафіі душпастарскае жыццё было урэгуляванае, заўсёды цэлебраваліся святыя імшы і набажэнствы. На плябаніі праходзілі ўрокі рэлігіі для дзяцей і катэхезы для паглыблення ведаў і веры дарослых. Савецкая ўлада назірала за дзейнасцю ў парафіі. Сакрамэнты ксёндз Ян удзяляў патаемна, ноччу або на світанні ў сваім пакоі. Ksiądz Jan Wilkiewicz ахвярна служыў дзятлаўскай парафіі, не шкадуючы ўласных сіл. Ягоная душпастарская праца была антыдотам на ўсе ягоныя хваробы. Аднак 12 сакавіка 1969 года ksiądz Jan адышоў у дом нябеснага Айца. Цела святара пахавалі на парафіяльных могілках каля капліцы. Пасля ваеннай трагедыі ў księdza Владзіслава Парафіянаве тут у касцёле застаўся яго пераемнік, салезіянін ksiądz Ryszard Stohandel. Ён адчуваў вялікую патрэбу душпастарскай працы на гэтых тэрыторыях. Таму не скарыстаўся з той магчымасці, каб пакінуць тэрыторыю сённяшняй Беларусі і выехаць у Польшу. Застаўся тут, каб служыць як святар вернікам. Пакінуўшы парафіянава, ксёндз Стохандель распачаў служэнне ў парафіі ў небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Язафата Кунцевіча ў Міёрах. У 1948 годзе ён быў прызначаны дэканам. Ксяндзу Рышарду шмат разоў пагражалі, абвінавачвалі ў антысавецкай дзейнасці. У 1949 годзе хтосьці з парафіянаў загадзя паведаміў пра запланаваны арышт ксяндза Рышарда. Міліцыя была ўжо ў дарозе, парафіянкі перапранулі ксяндза Стоханделя ў жаночае адзенне і вывелі яго за горад. Адсутнасць святара ў парафіі стала нагодай для рабавання святыні. «17 снежня 1945 года ksiądz Казімір Гжегорчык направіўся ў Лентупы, дэканат Свінцяны, сёння гэта Пастаўскі раён. Біскуп Ялбжыкоўскі чыніць яго пробашчам парафіі святога Андрэя Апостала. Савецкія ўлады не канфіскавалі мясцовую святыню, аднак была забраная і знішчаная плябанія. Святар жыў да 1947 года ў хатах мясцовых парафіянаў. Пазней была пабудавана новая плябанія, якая стала пэўным душпастарскім цэнтрам. У плябаніі ksiądz Гжегорчык катэхізаваў дзяцей і моладзь. Там таксама патаемна цэлебраваў сакраменты, каб не даведаліся аб гэтым савецкія ўлады. Таксама вельмі важную рэч, якую зрабіў ksiądz Гжегорчык у Лентупскім касцёле, гэта аднаўленне знішчанага пажарам падчас вайны галоўнага алтара. У цэнтры гэтага алтара была змешчана Маці Божая Вастрабрамская у залатых сукенках. Ахвярную дзейнасць салезіяніна не маглі не заўважыць саветы. Некалькі разоў на яго нападалі невядомыя злачынцы. Зышлівыя чыноўнікі перасцерагалі святара ад начных уварванняў службоўцаў НКУС у яго дом, і таму салезіянін часта не начаваў на плябаніі. Яго шукалі ў вёсцы, а калі знаходзілі, білі і здзекаваліся маральна, што прывяло да жудасных галаўных боляў і амнезіі, праз якія святар страчваў прытомнасць.
19 снежня 1959 года вернікі ў Лунтупах не дачакаліся святара на ранішнюю святую імшу. Калі прыйшлі на плебанію, убачылі, што ксёндз Грыгорчык ужо не жывы. Ксёндз Грыгорчык памёр у невысветленых абставінах. Сведкі, якія першыя ўвайшлі ў плебанію, кажуць, што спіна ксяндза Казіміра была сіняя ад біцця. Аднак міліцыя адмовілася праводзіць следства. Афіцыйная прычына смерці святара была невыдайнасць сэрца. Цела ксяндза Грыгорчыка пахавалі каля Лунтупскага касцёла. Пасля яго ўжо не было святара ў Лунтупах. Найсвяцейшы сакрамент падчас пахавання быў спажыты цалкам. Табарнакулюм застаўся пусты. Касцёл застаўся без святара. Вернікі без Бога. Ксёндз Міхал Булеўскі служыў у Рубяжэвічах каля 8 гадоў, з 1948 да 1956. Ён быў добрым народным прапаведнікам, заўсёды пагодным і радасным. Катэхізацыя дзяцей адбывалася ў доме. Прадстаўнікі мясцовай улады не праяўлялі варожасці ў адносінах да святара, заплюшчваючы вочы на катэхезу і прысутнасць дзяцей і моладзі ў касцёле. Адзінай перашкодай у душпастарстве было слабае здароўе ксяндза Булеўскага. Дыябет вельмі ускладніў яго жыццё. Апекавалася хворым святаром яго гаспадыня Марыя Савіцкая, у якой была вельмі сумнеўная рэпутацыя. Парафіяне сцвярджаюць, што ў верасні 1956 года уначы Марыя Савіцкая вывезла хворага салезіяніна ў невядомым напрамку. Абставіны смерці і месца пахавання салезіяніна невядомыя. Апошнім салезіянінам, які прыняў удзел у місіі «Усход», быў ксёндз Ян Такарскі. У 1944 годзе ён быў прызначаны пробышчам у Дуброве Маладзечанскага павета, дзе знаходзіўся касцёл пад тытулам «Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі». Руплівая праца і клопат пра збаўленне душаў у Дуброве неўзабаве абярнуліся для ксяндза Такарскага цяжкім досведам. На святара хутка склалі данос, а 16 чэрвеня 1948 года ксяндза Такарскага арыштавалі. Яго асудзілі на 10 гадоў лагераў і пазбаўлення грамадзянскіх правоў на 5 гадоў. Праз 2 гады адбыўся другі суд. На гэты раз салезіяніна асудзілі на 25 гадоў лагераў. Пасля смерці Сталіна зняволеныя лагера, у якім было больш за 65 гадоў, маглі прасіць аб амністыі. З прычыны таго, што дата нараджэння ксяндза Такарскага ў дакументах была напісана з памылкай на 10 гадоў раней, ён таксама скарыстаўся гэтай нагодай. Пасля вяртання ў Дуброву салезіянін быў непрыемна здзіўлены. З 1949 года касцёл не дзейнічаў, будынак святыні быў канфіскаваны і пераабсталяваны ў склад дубровінскага спіртзавода. Калі вернікі з Ракава даведаліся, што ксёндз Ян вярнуўся з лагераў, яны стараліся зарэгістраваць святара ў сваёй парафіі. Дэлегацыя парафіянаў з Ракава прасіла ксяндза Такарскага, каб ён прыехаў у іх парафію служыць, абяцаючы выпрасіць ва ўладаў для яго даведку. Святар згадзіўся і пасяліўся ў доме спадарыні Маеўскай па вуліцы Віленскай.
12 красавіка 1961 года савецкі касманаўт Юрый Гагарин стаў першым чалавекам, які паляцеў у космас. Калі яго спыталі, ці бачыў ён у космасе Бога, ён адказаў «не». Гэты кароткі дыялог з касманаўтам шырока агучвалі і насмешліва каментавалі ў шматлікіх савецкіх газетах. Ксёндз Ян Такарскі, не выцерпеў здзекаў з рэлігіі, пракаментаваў гэты адказ публічна ў касцёле падчас набажэнства. Для ўладаў гэта была добрая зачэпка, каб пакараць святара. У ліпені 1961 года салезіяніна знялі з рэестра і пазбавілі дазволу ўдзяляць сакраменты ў ракаўскай парафіі. Салезіяніна пазбавілі даведкі на 5 гадоў. Праз 5 гадоў святар зноў атрымаў дазвол на працу ў парафіі. Знясілены працай, прыбываннем у лагерах, ён пачаў павольна згасаць. Ксёндз Ян Такарскі адышоў да пана 19 снежня 1974 года. Прычыною смерці святара стаў сардэчны прыступ. Салезіяніна пахавалі ў Ракаве за апсідай капліцы святой Ганны. Служэнне салезіянскага ордэна ў Беларусі са смерцю ксяндза Яна Такарскага перарвалася. Законнікі суседняй Польшы не маглі прыехаць на тэрыторыю савецкай Беларусі, каб падтрымаць краіну, якая галадала без Бога. У варожых адносінах да рэлігіі рэчаіснасці патрэбны быў салезіянін з гэтай зямлі, грамадзянін БССР. Бог знайшоў такога чалавека для місіі адраджэння манаскага таварыства на беларускай зямлі і духоўнага жыцця ў цэлым. Ім стаў Юзаф Занеўскі, хлапец з Гродзеншчыны. Юзаф Занеўскі прыйшоў на свет 10 мая 1941 года ў сям'і Яна і Марыі Занеўскіх у Заневішах, якія былі адным з буйнейшых шакецкіх засценкаў на Гродзеншчыне. Занеўскія былі традыцыйнай каталіцкай сям'ёй, якая, нягледзячы на забарону, верыла ў Бога і перадавала дзецям праўды веры. Юзаф з дзяцінства быў міністрантам, яго брат Вацлаў быў сакрастыянінам, а дзве стрыечныя сястры і родная сястра Тэрэса уступілі ў кляштар кангрэгацыі сясцёрнай свяцейшай сям'і з Назарэта ў Гродні. Сям'я стала ўрадлівай глебай для ўзрастання святарскага паклікання. У 1950 годзе камуністычная ўлада зачыніла кляштар манашак-брыгітак у Гродні, дзе мясцілася супольнасць назарэтанак. Сёстры былі вымушаныя жыць у прыватных дамах і, баючыся арышту, зняць габіты. Сястра Тэрэза ў такой сітуацыі адмовілася ад манаскага жыцця, праз некалькі гадоў выйшла замуж, зацяжарыла і памерла падчас родаў. Чарговая драма, якую моцна перажываў малады Юзаф, адбылася ў 1961 годзе, калі савецкая ўлада падарвала фару Вітаўта, самы вялікі касцёл у Гродні, як шкодны рэлігійны сімвал.
Гэтыя падзеі пакінулі ў душы юнака свой след і упэўнілі яго ў выбары святарскага шляху. Юзаф Занеўскі хацеў стаць святаром, каб выправіць вялікую памылку людзей сваёй зямлі і адраджаць веру, якую камуністы так стараліся сцерці з душаў людзей. Юзаф Занеўскі скончыў навіцыят 2 жніўня 1965 года. Склаў першыя манаскія абяцанні на 3 гады і застаўся як салезіянін каад'ютар на нейкі час у Чэрвенску, працуючы на гаспадарцы. «15 ліпеня 1978 года ksiądz Józef вяртаецца на Беларусь. Ён пасяліўся ў Гродна і пачынае дапамагаць ксяндзу Арановічу у парафіі адшукання Святога Крыжа. Ksiądz Józef мог толькі спаглядаць, бо каб цэлебраваць Еўхарыстыю, у БССР трэба было мець дазвол ад улады. На той час у Беларусі працавала толькі 60 каталіцкіх парафій, якія абслугоўвалі 64 святары. Менавіта тут адбывалася тайная споведь, якую цэлебраваў ksiądz Józef Занеўскі. Сястра Стэлля упускала ў гэтыя дзверы пенітэнтаў. Там было згашана святло, сядзеў ksiądz Józef. Пасля як зайшоў пенітэнт, дзверы закрываліся на ключ. Толькі пасля заканчэння споведзі хтосьці падаваў знак, што споведь скончылася. Тады сястра выпускала і запускала наступнага. У верасні 1978 года ksiądz Аранowicz выехаў у Польшчу на доўгі час. У касцёле застаўся толькі ksiądz Józef Занеўскі, які мог толькі ў таямніцы спавядаць. У адну з нядзель у касцёле сабралася вельмі шмат людзей. ksiądz Józef, убачыўшы гэта, вырашыў усё ж такі, міма загадаў не цэлебраваць Еўхарыстыю, учыніць гэта тайна, у бочнай наве, так каб не было відаць ад галоўнага ўваходу касцёла. Калі распачаў цэлебраваць Еўхарыстыю, то за адной з калонаў убачыў чалавека, які хаваўся. Гэта быў ужо добра вядомы, адказны па рэлігіях Гродзенскай вобласці каламыец. Так канспірацыя ксяндза Józefa скончылася. Каб захаваць у таямніцы свой духоўны стан, ksiądz Józef у жніўні 1978 года пачаў працаваць на гарадскім бровары. Аднак таямніцу захаваць доўга не ўдалося. Вернікі распазналі святара. Даведалася аб гэтым таксама і КДБ. Супрацоўнікі КДБ пачалі вызываць księdza Józefa на допыты. Падчас аднаго з іх кіраўнік КДБ Урбанович прапанаваў księdzu Józefu супрацоўніцтва. Узамен за гэта казаў, што будзе дадзена яму добрая парафія, будзе спакойна сабе абвяшчаць Евангелие. księdz Józef станоўча адмовіўся. У гэты час памёр пробашч парафіі ў Гірвятах астравецкага павета. Моцная парафіяльная супольнасць неаднаразова звярталася да ўлады і прасіла даць дазвол на служэнне новага святара. Вялікая частка вернікаў парафіі складалася з літоўцаў, таму пробашч традыцыйна быў таксама літоўскай нацыянальнасці. Улады ні ў якім выпадку не хацелі згаджацца на прыезд святара з Літвы. Расло незадавальненне мясцовых католікаў. Вернікі нават падпісалі петыцыю 2067 подпісаў і разаслалі яе ў розныя дзяржаўныя установы. Каб супакоіць бунт і пазбавіцца ад księdza Занеўскага ў Гродні, улады пачынаюць перамовы з дэканам аб пераводзе салезяніна ў Гірвяты.
Першая паездка ў Гірвяты адбылася ва ўспамін усіх памерлых вернікаў у 1978 годзе. Ксёндз Юзаф Занеўскі быў святаром у Гірвятах на працягу 3 гадоў да 1982 года. Пасля пасвячэння ксяндза Казіміра Гваздовіча, выпускніка семінарыі ў Каўнасе, які добра ведаў літоўскую мову, ксёндз Юзаф мог пакінуць парафію з пераважна літоўскім насельніцтвам. Атрымаць дазвол на працу ў новай парафіі было вельмі складана. Вядомы сярод камуністаў сваёй працай сярод моладзі ксёндз Юзаф Занеўскі быў у чорным спісе. Яго хацелі адправіць у аддаленную ад раённых цэнтраў парафію, дзе была бы таксама благая аўтобусная камунікацыя, каб вернікі не змаглі да яго прыязджаць. Адной з такой парафіі, якой планавалі даць ксяндзу Юзафу для апекі, была вёска Мураваная Ашмянка ў Ашмянскім раёне. Але не ксёндз дэкан і не ксёндз Юзаф Занеўскі не згадзіліся на гэтую прапанову. Чакаць на новую парафію прыйшлося амаль 3 месяцы. Жыхары вёскі Жупраны, што каля Ашмянаў, пачулі пра вольнага ксяндза. Адразу пачалі настойліва прасіць уладу, каб яны прызначылі іх пробашчам ксяндза Юзафа Занеўскага. Дзякуючы намаганням вернікаў жупранаў, урэшце рэшт улада паддалася, і ксёндз Юзаф быў менаваны пробашчам у Жупранах. У касцёле ў Жупранах было заўсёды шматлюдна. Рыхтаваў каждый год где-то 120 и больше детей до первой коммунии святой. Потом атрымаў дазвол на сакрамент бежмавання. Собралося на эту урачыстасць где-то больше 300 человек. Вельмі урачыстасць прыгожая была. Все таинства, шлюбы, крещения в основном были тайна, тому, каб люди потом не имели проблем, каб с работы не увольняли. Сегодня рассказывать молодым и ксяндзам, и людям, як было в той час, то не хочут nawet и верить, что так могло быть. Меня каждый год вызывали на комиссию, где мне штрафовали каждый год за детей, за министрантов и за процессию основным. Этот час прошел, уже сегодня свобода, могут все ходить до костела и приступать свободно до сакраментов святых. Каждый год приходят дети так само до первой споведи, до бежмавания. Так что есть с кем працевать, для кого працевать, как людей вести до Бога. Салезіяне, якія вырашылі застацца ў БССР, нягледзячы на небяспеку для жыцця, дапамаглі захаваць веру ў многіх мясцовасцях, дзе яны ахвярна прапаведавалі Хрыста. Дзякуючы гэтым нешматлікім сынам ксяндза Боска, у той ці іншай мясцовасці многія людзі захавалі ў сваіх сэрцах веру ў Бога. Сёння салезіянскія структуры ў Беларусі дзейнічаюць у межах рэлігійнай каталіцкай місіі таварыства святога Францішка Сальскага, якая існуе толькі 6-й год. Аднак яна знаходзіцца на той тэрыторыі, дзе салезіянская харызма, дзякуючы ахвярнай і адданай службе сабратоў салезіянаў, была ўвесь час жывая і надзвычай дзейсная на працягу апошніх 100 гадоў. Беларускія салезіяне працягваюць справу святога Яна Боска і застаюцца вернымі харызме, якую ён ім пакінуў. Быць для моладзі знакам Божай любові.
Можна ва ўсіх нашых прысутнасцях салезіянскіх у Беларусі заўважыць моладзевыя цэнтры, араторыя. Гэта месца, дзе моладзь, куды прыходзіць, дзе атрымлівае катэхізацыю, дзе там гуляюць, спатыкаюцца. Таму, дзе б яны не былі, крытэрыямі іх манаскай працы з'яўляюцца патрэбы моладзі і грамадскага асяроддзя, жаданне дзейнічаць у адзінстве з касцёлам і ад яго імя, прагненне збудаваць больш справядлівы і братэрскі свет у Христе. Для меня оратория – это как второй дом. Здесь я познакомился с довольно большим количеством людей. Может, кто-то один пришел, кто-то с друзьями так по приколу. Ну и я знаю большое количество людей, которые действительно поменялись в более лучшую сторону. Некоторые не верили в Бога, приходили сюда, чисто так поиграть, ходили на имши и потихоньку и становились уже верующими, ходили в костел регулярно. Мне кажется, что большинство детей приходят сюда, чтобы в будущем стать хорошими людьми. Сюды прыходзіць моладзь не толькі католікі. Гэты дом араторыі, дзе мы цяпер знаходзімся, гэта дом адкрыты на кожнага. Толькі калі ён сюды прыходзіць, ён таксама павінен прызнаць тыя умовы, якія мы ім прапануем. Калі хтосьці з маладых людзей, гледзячы на нас, кажа: «Я хачу таксама ахвяраваць сваё жыццё дзеля моладзі і быць такімі, як яны», гэта для нас таксама сведчанне эфектыўнасці нашага служэння. Аднак гэта не першаснае заданне, якое мы ставім. Калі мы, напрыклад, сёння глядзім на нашыя салезіянскія парафіі, араторыі і бачым маладых людзей, якія былі калісьці дзеткамі, а сёння гэта таты і мамы, якія прыводзяць сваіх дзяцей у наш касцёл і працягваюць самі выхоўваць іх у духу святога Яна Боску, у нашай прыгожай салезіянскай харызме, гэта вялікая радасць, таму што працяг служэння ксяндза Боску гэта не толькі працяг у манаскім святарскім стане, але гэта таксама і ў свецкім штодзённым жыцці. У свеце салезіянаў больш за 15 тысяч. Прадстаўнікі ордэна прысутнічаюць на 5 кантынентах у 132 краінах свету. На тэрыторыі сучаснай Беларусі працуе 14 салезіянаў. Пасля камунізму это менавіта Смаргонь з 1989 года. Пасля ідзе наша прысутнасць у Мінску, дзе ёсць салезіянская супольнасць, яна таксама дзесьці датуецца 1994 годам. Ну і пасля ўжо ідзе наша прысутнасць тут у Бараўлянах, якая была заснавана як наша салезіянская супольнасць толькі ў 2015 годзе. Таксама законнікі працуюць у Дзятлаве, Жупранах і Раўбічах. На землях Беларусі змянялася ўлада, палітычныя погляды, гаспадары. Аднак праз стагоддзя нязменнай і жывой была прысутнасць асобы ксяндза Яна Боска ў сваіх сынах, салезіянах, людзях, ахопленых надзеяй.